Проклятий жудасний зной, який спепеляє усе вокол. Смага, пекельна, страшна, ні кроплі води у фляжці. Алекс потрос скураний мішок. На його посмяглої сухі вусни викатилася опошня кропля. Ядні колодці отрутили, почувся нічий голос, і він розвернувся. «Де води брать? Де брать гэтую клятую воду?» – розгублено запрошали вакол голоси. «Там за городом ёсць оазіс, але ж яго стерагуць сарацыны. Прострэльваюць там усё, самае месца. Ах, всё роўна!» – пачуліся голосы. «Усё адно паміраць. У бойцы за Господа ці просто так, пад палячым сонцам на голай сухой зямлі, ад смагі. Ніхто з нас не уйдзе жывым, ніхто, мы ўсе тут застанемся!» Малады ваяр, звар'яцеўшы, сядзеў на пяску, трымаючыся рукамі за галаву. Раптам ён ускочыў і кінуўся да Алекса. «Мы ўсе падохнем тут, чуеш, усе!» Алекс з размаху ударыў яго кулаком у скулу, і хлапец заціх і раптам заплакаў. І тады Алекс абняў яго, праціскаючы да сябе. Панцыр стукнуўся аб другія закаваныя ў жалеза грудзі. Ён злёгку стукнуў яго рукой па спіне. «Ну, хопіць, хопіць!» Хлапец нарэшце заціх. Алекс адпусціў яго і сеў з ім побач. «Як цябе завуць?» – запытаў ён. «Мяне? Ну, не мяне ж!» Алекс пачаў губляць кантроль. «Жан!» Юдак быў зусім малады, амаль падлетак. «Чаго цябе занесло сюды, дзіця?» Раптам захацелася Алексу запытаць яго. Побач з хлопцам ён выглядаў здаровым мужыком. Толькі што не сівым. Яго валасы адраслі і віселі па плячах, чорная, зблытаная. Устая барада пакрывала скулы і шчокі. Вочы дзіка гарэлі, і ён быў гатовы забіць любога ў любы момант. Такімі напружанымі былі яго нервы. А потым яго рэзка адпускала, і яму проста было ўсё роўна. Ледзь не запытаў, ды перарваў сам сябе. Занесла таго ж, чаго і яго. Чаго і ўсіх гэтых небаракаў. Слава, грошы, нудота, жаданне прыгодаў, даўгі. Гэта ўсё лухта. Усе яны былі тут дзеля Господа. Усе яны тут выкуплялі свае грахі. Толькі ў гэтым была мэта. Які ж грэх выкупляе гэты небарака, падумалася яму. Ты чаго сюды пайшоў? Нарэшце сарвалося з яго вуснаў. Жан здзіўлена глядзеў на яго. «Таго ж, што і ты, я проста люблю Господа і хачу вызваліць яго святыні». «Святы вар'ят!» Алекс сплюнуў. «Усе яны тут такія, як і ён». Ён запусціў пяцерню ў чорныя гразныя валасы, пакрытыя пяском. «Чаго ў іх толькі няма? І каго? Можа, трэба было б іх абрэзаць, але ж яму не хацелася». І нарэшце ён даў абет, не абразаць валасоў і не галіць твару, пакуль яны не возьмуць хоць нешта, хоць гэты кляты дамаск. Але ж дамаск не ўзялі. Аблога была бессэнсоўнай, муторнай справай. Кружылі вакол і ўсё ўпустую. Войска таяла, людзі злаваліся. У лагеры пачаліся спрэчкі і бойкі. Алекс збавіў час тым, што боўтаўся вакол лагеру і выглядаў сарацынаў, а яны яго. Яму пачала падабацца гэтая гульня ў кошкі-мышкі. Яны атакавалі невялікімі групамі. Рыцары адбіваліся, цяжкія нямецкія мячы ламалі крывыя шаблі, і сарацыны знікалі ў пустыні. І ўсё паўтаралася ізноў. Па начам ён спаў з Жанам, абняўшыся, бо ж ночы былі халодныя. У гэтага хлопца былі вялікія шэрыя вочы пад чорнымі бровымі дугамі, і тады ён думаў пра яе. А потым засынаў і зноў прачынаўся ў пустыні, увесь у пяску, ля патухлага кастру. З адной такой вылазкі за сарацынамі ён вярнуўся адзін. Цяжкое цела сябра яму не было сілу цягнуць, і ён проста прысыпаў яго пяском. Ды яму ўжо было ўсё роўна. Цяпер па начах яны глядзелі на яго ўдваіх. Жан і Летыцыя. Прывідаў вакол яго прыбаўлялася. А потым паступіла каманда. Адбой. Горад было велена кінуць. Тыдзень як дурні хадзілі вакол і нічога. Конрад вырашыў вярнуцца дамоў морам. І цяпер кожны быў сам за сябе. «У Палясціну пайду». «Пойдзеш са мной?» запытаў Алекс нябачнага Жана. З яго сяброў, з якімі ён адправіўся ў паход з Германіі, у жывых не засталося нікога. Ражэ зарубілі першым, Вільгельма падстрэлілі стралой. Астатніх ён проста згубіў невядома дзе. Войска таяла і таяла.
Нарешті, об'єднавшися з французами, яни окраяли духом. І ось, і знову нічого. Ганьба. Однак ён тут не дзеля слави, а дзеля Господа. Господь не ходзіў пад Дамаскам. Ён наведваў зусім іншае месца. А можа, ён яго чакае там? І Алекс вырашыў ісці ў Єрусалім. Сам не ведаў чаму і навошта. Там было рыцарскае каралеўства. Можа, ён некуды прыстане. Яго коні ледзь сцягнуў ногі, і праз некалькі дзён шляху было відавочна, што хутка ён здохне. І тады можа развітацца з жыццём і сам гаспадар. Нарэшце перад імі, ім і канём, з'явіўся не міраж, а азіс. Якое гэта было шчасце! Алекс расцягнуўся на пяску пад пальмай, насалоджваючыся булькаценнем маленькага патоку, які ўцякаў у невялікае возерцо. Гэта было дзіва пасярод пустыні. Дагэтуль тут стаялі купцы, і ад іх засталося вогнішча. Яно яшчэ слаба дыміла. З ежы ў яго быў толькі сухі хлеб і некалькі палосаў высушанага, як костка мяса. Ён размачыў яго ў вадзе і паставіў кацялок на агонь, кінуўшы туды сухар. І раптам пачуў нечы ціхі голас. «Калі ласка, любезны воін, прашу раздзяліць са мной маю сціплую трапезу. Я маю некалькі фруктаў і лепёшкі». Ён павярнуўся і ўбачыў пад пальмай мужчыну. «Купец», – падумаў ён, – «адстаў ад сваіх». «З задавальненнем, аднак я не маю, што прапанаваць вам, шаноўны спадар». «Наўрад ці вы будзеце есці гэта». Ён паказаў на кацялок, у якім самотна плаваў паточаны чэрвямі кавалак сухажылля і размоклы сухар. «Вялікі дзякуй, мне будзе прыемна раздзяліць з вамі тое, што ёсць у вас, бо ж вы ваявалі за Господа. Я вера іудэйскай. Мяне завуць Ешуа». Ён нахіліў галаву закручаным да вачэй платку. Алекс працягнуў руку, і той крануў яе кончыкамі пальцаў. «Мае людзі чакаюць мяне на шляху ў Єрусалім», – паясніў ён, калі яны ўладкаваліся ля вогню. «Я ж затрымаўся тут дзеля сваёй пэўнай мэты. Я змагаюся з д'яблам», – ціха шапнуў ён Алексу на вуха. Камнепад пакаціўся па схілу, гучны, страшны ў начной пустыннай цішыні. Алекс ускочыў. «Не бойся, гэта д'ябал. Ён лютуе, або ж надыходзіць яго апошнія часы». Чалавек мякка усміхнуўся. «Ты не баішся д'ябла?» Хрыпла вымовіў Алекс. «Кажуць, ён усімагутны». «Не баюся». «Дарэчы, ён не усімагутны. Усімагутны толькі Бог». «І ведаеш, здараюцца такія хвіліны, калі я адчуваю сябе Богам. Я ведаю, што я – гэта ён. Таму д'ябла я не баюся. І наогул нічога не баюся, акрамя яго, айца. Я баюся згубіць яго праз сваё чалавечанне, забыць, хто я, заблукаць тут на зямлі і не зрабіць тое, дзеля чаго я прыйшоў». «А дзеля чаго ты прыйшоў?» – запытаў яго Алекс, пасунувшыся наперад. «Вось я, напрыклад, прыйшоў сюды, каб забіваць». «Забіваць дзеля Бога, каб вызваліць яго святыя землі ад паганцаў. Ты ведаеш, колькіх я ўжо забіў? Колькі маіх сяброў тут палягло дзеля Господа? Ведаеш, Мішах? Калі некалі мне здаецца, што мае латы поўная крыві, і яна залівае мяне па начах. Я тану ёй, Єшуа, захлінаюся. Я любіў дзяўчыну, ды яна мяне кінула. Я любіў сябра, ды ён загінуў. Просто зваліўся на пясок і не ўстаў. Што я шукаю тут, Єшуа? Скажы мне, што я шукаю ў гэтай голай пустыні пасярод камянёў і пяску? Сярод мёртвых целаў, якія валяюцца тут на кожным клачку гэтай праклятай святой зямлі. Сярод ценяў у месца, дзе няма вады, і рыскае д'ябал, якога ты чуеш. А можа, ты шукаў мяне? Вочы Єшуа, пранізлівыя, мяккія, здаецца, заглядалі ў яго душу. Бо ж ты мяне знайшоў? Ты прыйшоў да мяне, Алекс, глядзі. Вакол не пустыня, а трава і пальмы, і тут бяжыць вада, вада жыцця. Якую ты толькі што піў з маіх рук, рыцар? Ты ж рыцар? Я? А хто гэта рыцар? Алекс з выклікам паглядзеў на яго. Ты? І Єшуа кіўнуў. Я чалавек, перш за ўсё, чалавек, які згубіўся ў пустыні, а потым ужо ўсё астатняе. Ты чалавек, які знайшоў у пустыні Бога, а гэта не так ужо і мала. Єшуа раптам рассмяяўся і хлопнуў Алекса ў плячу. Не турбуйся, ваяр, чалавек,
Далей мы ўжо пойдзем разам. І з гэтага моманту я ніколі не пакіну цябе. А ты куды ідзеш? Алекс уладкаваўся ля кастру. Латы больш не абцяжарвалі яго. Разгарачанае цела абдуваў мяккі прахалодны вецер. Я іду ў Єрусалім. Алекс кивнул. Выдатна, і я туды іду. Пойдзем разам. Нам па дарозе, Єшуа. Я іду туды, каб быць укрыжаваным. Незнаёмец з болем глядзеў на яго. І ты сапраўды гатовы пайсці са мной? А чаму не? Алекс пасунуўся наперад да яго. Ты думаеш, я чагосьці баюся? Я таксама не баюся нічога, месія, сын Божы. Чаго я толькі не бачыў? І павешаных, і на кол пасажаных, і абвараных, і абсмажаных нажыва. Не дуже прыемнае відовішча. А чым я лепей за іх? Ведаеш, што туркі з нашымі робяць? Сарацыны. Хочаш, раскажу? Ведаю. Твар Єшуа раптом стаў сумным, нібыта зацінены болем. Ну дык што, ідзем разам, раптам нібыта стросшы сябе нейкі цяжар, запытаў ён. Мяне там мае вучні чакаюць, ля сценаў гораду. А што ты тут адзін робіш? Чаму яны там, а ты тут? Я, канешне, не патрабую адказу, калі справы прыватныя. Алекс страсянуў валасамі. Доўгія, густыя, яны проста лезлі яму ў твар. Ён адарваў ад меха канец скуранога рэмню і звязаў іх ззаду. Я ж сказаў табе, ты, напэўна, забыў. Я змагаўся з д'яблам 40 дзён і нарэшце перамог яго. Чуеш, як ён кідае камяні там, у пустыні? Злуецца. Єшуа выглядаў задаволеным, як хлапчук, які абагнаў сваіх сяброў, і першы дабег да нечага, куды яны ўсе дабіраліся разам. Ускараскаўся на вяршыню і дакрануўся да высокага дрэва, якое расло там, поўнае сакавітых, духмяных пладоў. Першы сярод першых. Ну, за 40 дзён ты д'ябла не пераможаш. Першыя 40 дзён паходу я быў у раі, у параўнанні з тым, што было потым. Пакуль мы не дабраліся да Нікеі, а потым ужо туркі далі нам жару. У Кападокіі нас разбілі на галаву. Подла, пасабачы. Нават на бой не выйшлі ні разу. Стрэламі нас палівалі. А спякота, смага. Я думаў, за ваду ўсё аддам. Ежы не хацеў. І не думаў пра яе. Мы імператара баранілі, Конрада. І он, дарэчы, таксама паранены быў. Пакутваў разам з намі. І піў, і еў праз раз. Чалавек, я табе скажу, вялікі чалавек. Але ж, здрада, праклятыя візантыйцы прыдалі нас. Казалі, іх імператар змовіўся з турэцкім султанам. Бо ж, хрысціяне, яны толькі знешнія. А як паскрабеш там чысты сарацын. Ніякага бога, акрамя машны. Ды не патрэбныя мы ім там былі. Мы ім ворагі, а не браты па веры. Цяпер я гэта ўжо добра разумею. І там, адкуль я родам, так. Вера адна, а сутнасць яна розная. Ва ўсіх свае інтарэсы. Тыя, хто з усходу, лацінян ненавідзяць люта. Хоць і робяць выгляд, што гэта не так. Усход ён наогул каварны. Ты мяне прабач, бо ж ты таксама адтуль. Я не пра цябе. Не пра такіх, як ты, а толькі... Я разумею, я шокіўнуў. Ведаеш, людзі ўсюды аднолькавыя. І тыя, у каго няма Бога, і тыя, у каго ён ёсць. Галоўнае, каб у чалавека быў Бог. Сапраўдны, ісціны Бог. І тады ён не зможа здразіць. Не зможа аддаць перавагу грошам перад праўдай. Перад сваёй душой. А забіваць такі чалавек зможа, у каго ёсць Бог. Алекс узняў на яго вочы. Не мір прынёс я вам, але ж меч. Ціха вымовіў Єшуа. Царства боскае сілай бярэцца. І гэта ты таксама зразумеў. Зразумеў. Алекс адкінуўся на спіну, палажыўшы пад галаву мех. Зоркі ўжо не таньчылі над ім, прыемна трымцілі, выцягнуў ногі. А ведаеш, хто мяне сюды паслаў? Раптам запытаў ён. Ведаю. Просто адказаў Єшуа. Я. Алекс усхамянуўся. Як ты? Цябе паслаў айцец. Айцец, гэта я. І ён таксама паслаў мяне, і таму мы браты. Дарэчы, усе людзі браты перад ім. Усе мы яго дзеці. І адначасова ён, гэта ты. Але ж ён не я. Не разумею. А можа і ты.
Єша усміхнувся. Тебе ще передстоїть шмат чого сенсовать, зрозуміть. Ти ведаєш, айсец настільки великий, що можна сказати недосяжне. І однак йон тут побач. Як я побач тут з тобою. Ти ж не все розумієш з того, що відбувається для тебе. Однак от гэтага з'яви і речі, люди, не спиняють існування, не зникають. Для дитя його айсец – одіна реальність. Дитя можна сказати, що немовля розуміється. При гэтым дитя – плоть от плоті його, тело от його тела, одіна зім, неподільна. І калі-небудь дитя стане дорослым, раней ці пазней, однак гэта адбудзецца. Але ж і тады, ці можна сказаць, што ну поўнасці, і абавязкова зразумее таго, хто з'яўляецца яго айцом. Калі будзе імкнуцца, зразумее, адказаў Алекс, і яшчэ кіўнуў. І яшчэ, калі яно будзе любіць яго. Ты любіш Бога? Раптом запытаў ён. Полымя дагарала, і яго вочы сталі амаль чорнымі ў цьмяным барвовым святле. Замест адказу Алекс узняў перад сабой рукі. У свеце агню яны былі цёмнымі, амаль карычневымі ад загару, загрубелымі. Ён з цікавасцю разглядаў свае пальцы, далоні. Яны сталі моцнымі, шырокімі, цвёрдымі. Ён палажыў руку на эфес мячу, які ляжаў усім побач. Узняў наверх кароткі клінок. Полымя агню бліснула, адбіўшыся ў ім, як водбліск пекла. Ён змяніўся. Змяніўся не ў горшы бок, шчыра кажучы. Цяпер сябе, таго Алекса, якім ён быў, ён бы проста не спазнаў. Ім бы не было нават аб чым паразмаўляць. Той сапраўды быў якісьці дурань. Як ён жыў, ды навошта. Адзінае, што ў яго жыцці было годным, гэта яна. Сустрэча з ёю. Тое, што нарадзілася ад гэтай сустрэчы ў яго сэрцы. І толькі дзеля гэтага пачуцця ён бы яму прабачыў. Толькі праз яго той Алекс меў права наогул жыць. Цяпер жа ён атрымаў значна болей, чым меў. Каханне да яе нікуды не сышло. Але ж яно пераўтварылася, стала іншым. Напэўна, тым, што называюць любоўю. Яна болей не была патрэбная яму побач. Дастаткова было ведаць, што яна ёсць. Хай яна там, з ім. Калі ёй так лепш, калі яна і сапраўды кахае таго, другога, ён, Алекс, стерпіць. Бо ж яна кахае Бога, кахае яго так, як калісьці кахала яго, Алекса. Быў уже час, калі яна была з ім, сапраўды яго кахала. Аднак той, які ён быў, не мог адказаць на гэтае яшчырае пачуццё. І тады Бог прыйшоў і забраў яе. І праз сваю вялікую любоў Бог не знішчыў, а поўнасцю пераўтварыў яго. Калі ён днём глядзеў на сябе ў адлюстраванні вады ў маленькім возерцы, яму здалося, што на яго з вадзянога люстэрку глядзіць той. Чорныя доўгія валасы, зблытаныя, мокрыя, ён толькі што амыў твар. Барада няголеная, даў жа ж абет не галіцца да святой зямлі, а потым звыкся і так. Смуглая скура, шырокія плечы. Позірк спакутвана халодны, і ў той жа час ён ведаў, яму так не хапала цеплыні. Не хапала кахання, сяброўскага плячу побач. Ён навучыўся цаніць жаночыя ласкі, хоць і кароткія, за грошы. Ды бывала часта і па любві. Грошы ж ён заўсёды сам пакідаў. Не за каханне, проста так. Таму што яны ў яго былі. Яму добра плацілі. А адкуль ім узяцца ў жанчыны? Навучыўся цаніць кусок хлеба, і мяса, і глыток віна ці вады. І пиры, і радасць навучыўся цаніць. Бо ж за імі ішоў час посту, цяжкіх выпрабаванняў. І выпрабаванні, і пост цаніць навучыўся. І болі пакуты, і смерць. Бо ж яны вызвалялі, ачышчалі душу. І жыццё навучыўся цаніць так, як ніколі. І калі яго ў цябе вось-вось заберуць, цэніш кожнае яго імгненне. «Канешне, я люблю Бога», – адказаў ён. «Люблю так, як нікога ў жыцці». Бог даў мне ўсё, забраўшы ў мяне ўсё, што было мне непатрэбна. Даў мне адзенне новае, жыццё адвечнае. Бог суцэльна пераўтварыў мяне, узняў мяне з бруду. Узвысіў маё плоцкае зямное каханне, пераўтварыў яго ў вялікую любоў. І таму я люблю цябе, Еша, люблю цябе, Господі. Ён ужо не ляжаў, а сядзеў. Дакладней ён стаяў на каленях і глядзеў на свае далоні. Нібыта маліўся, так, як робяць іудэі, зразумеў ён. І раптом ён убачыў, як з яго далоняў пацякла кроў. Яе ручайкі цяклі па яго руках, зацякалі пад рукава кашулі, губляліся пад адзеннем. Як вар'ят ён узняў далоні і пільна глядзеў на іх.
а потым амыў імі твар, адчуваючы салёны смак сваёй крыві на вуснах. Прытомнасць пакінула яго, а калі ён ачуняў, ён ляжаў ля патухлага кастру. Нікога побач з ім не было, толькі вялікія мяхі, адзін з вадой, а другі набіты пад завязку. Ён развязаў яго, хлеб, фінікі, фрукты. Павінна хапіць на ўвесь застаўшыся доўгі шлях. Да Єрусалему, куды ён і накіроўваўся. Незнаёмец некуды знік. І ці быў ён наогул, можа, сышоў, і мяхі пакінуў. А можа, яму прыснілася «Єшуа!» – гучна крыкнуў ён. «Єшуа! Мешах! Господі! Бог мой! Тишыня!» Пустыня маўчала. І раптам ён зразумеў, што мяхі гэтая пакінуты тут для яго. І Єшуа болі не будзе. У всякім разі ён сказаў, што накіроўваецца ў Єрусалем. Напэўна, ён там. Трэба ісці за ім, не згубіць яго. Ён не мог сысці далёка. Калі ён выйшаў на золку, то абагнаў Алекса на пару гадзін у шляху. І нават калі ён сустрэў нейкі караван, у яго Алекса ёсць конь. Таму яны не могуць размінуцца. Нават рознымі шляхамі, аднак яны прыйдуць туды прыкладна адначасова. Ён наскора глытнуў вады, абмыўся і ускочыў сядло. Цяпер у яго была мэта. Ён імкнуўся сустрэцца з Богам, якога знайшоў. Ужо здалёк ён заўважыў высокія сцены гораду, старажытнага, вялікага. Єрусалем раскінуўся паміж зялёных узгоркаў, прыгожы, шумны ўсходні горад, да высокіх сценаў якога сцякаліся натоўпы народу. Паводдаль дарогі ён заўважыў нейкую вялікую групу людзей, якая чамусьці прыцягнула яго ўвагу. Ні верблюдоў, ні аслоў, проста людзі ў сціплых, светлых альбо чорных адзеннях. Жанчыны, здагадаўся ён, а ў светлым мужчына. Яны ціха стаялі вакол некага, і паступова да іх сцякаліся маленькія фігуркі. Нарэшце група стала даволі вялікай, руханулася да варотаў. «Єшуа!» – гучна выкрыкнуў ён. «Єшуа, я тут!» – і раптам чалавек сярэдзіны павярнуўся да яго і памахаў яму рукою. Ён хутка збег уніз па схілу. Конь памёр амаль пад самым горадам. Заставалася прайсці, можа, якую вярсту, ды ён не дужа гарваў. У Єрусалемі павінна было быць шмат рыцарскіх ардэнаў, тампліеры і іншыя, і мноства розных еўрапейскіх сямействаў. Ён быў упэўнены, што лёгка знойдзе працу з яго вопытам, дзейнік крыжовага паходу, забіўшы імя Господа не адзін дзясятак сарацынаў. Людзі ў льняных, ваўняных, кужэльных доўгіх адзеннях сцякаліся да варотаў. Хутка ён дагнаў тых, да каго імкнуўся. Яны расступіліся, і Єшуа коротка, але ж горача абняў яго. «Брат, ты знайшоў мяне!» – здаецца, яго радасці не было межаў. «Брат, ты мне болей, чым брат, ты мой выратавальнік. Калі б не твае мяхі, я б падох ад голаду, як і мой конь, у якога моцы не хапіла дайсці да гэтай брамы. Я ж тут, як бачыш, дзеля цябе». Алекс хлопнуў яго па плячы, і Єшуа ледзь не ўпаў, схапіўшыся за яго руку. Яны рассмяяліся. «Я чалавек кніжны», – развіў ён рукамі. «Выбачай, не разлічыў, забыўся», – Алексу стало сорамна. Вернікі глядзелі на яго неяк дзіўна, здавалася, што вывучалі. У нечых вачах яму пабачылася агрэсія. Нічога, ён не з такімі разбіраўся. «У нас тут усе ўсіх любяць», – спакойна вымывіў Єшуа, і злавесны бляск у вачах пад цюрбанамі памерк. Жанчыны з цікаўнасцю глядзелі на яго. «Прыгожыя», – заўважыў ён, – «маладыя». Пад чорнымі покрывамі пабліскулі залатыя ўпрыгожванні, гарэў яркі шоўк адзення, нябедная жанчына. І па паводзінах таксама бачна, шляхетныя, не гігікалі, не шапталіся, ціха, сціпла стаялі, прыкрываючы твары шаўковымі вэлюмамі, рукі ў бранзалетах, кольцах. Мужчыны былі розныя, нямала і дорага апранутых, былі такія, што амаль у лахманах. Ды ўсе стаялі годна, узняўшы галовы, глядзелі прама. Калі Єшуа аб'явіў яго як свайго, то твары крыху пацяплелі. Цяпер ён ішоў з імі побач, нібыта даўно быў членам іх тусоўкі, як ён сказаў бараней, толькі крыху адстаў, ды вось далучыўся. Адна з жанчынаў, якая ціха крошыла для яго, прыцягнула яго ўвагу. Маладая, стройная, ішла лёгка, толькі бранзалеты на руках і нагах шапацелі. Нешта вабіла яго ў ёй, цягнула. Можа, пах. Ружовы, салодкі амбравы водар, падобны, як і ў яе. Раптам яго штурханула, падабенства. Як яна на яе падобная, ён не бачу яе твар, але ж ведаю, адчуваю сэрцам і душою целам, там пад покрывам ішла яна. «Калі ласка, прабачце, мне здаецца, што мы знаёмыя, як вас завуць?» Нягромка запытаў ён, наблізіўшыся. Яна ўздрыгнула і яшчэ мацней закрыла твар шоўком, але ж ён не адставаў і крочыў побач з ёй.
Нарешті вона повернулася до його, отсунувши велюм. Овальний блідний твар, великі очі, чорне, не шере, тільки бров. М'яке ружове вусло, пасмочка чорних хвалістих волосів вибилась на щоку. Вона убрала її рукою. «Махчима, со мною многие знайомі були», – тихо вимовила вона, – «а лише это все минуло. Тут же нема ні смерті, ні болю, ні жалю, ні плачу, ні граху, бо я не усі пробачила. І тут ми, брати і сестри, ровне сярод ровних побач сім, з Господом нашим, Айцом Небесним». Вона поскорила крок і хутко опинулася побач з Єша. Я маленька ручка небачно протягнулася до його, і він стиснув її свою долоню, яка оказалася великою побач з її маль дитячої кістю, упрогоженою бронзолетами. Він ішов слідом і здивлено оглядався вокруг. У Єрусалимі не було ні водного європейського білого твару, ні водного рицару, ні водного аристократу на великім коніті у воску. Не було і панну, і святаров, тільки пестро, шматлюдно сходні натовп, де ніякі люди у латах, коротких барвових кашулях і шлемах з орлами зустракалися групами. Натовп їх поважано обтікав, побоювався. Коли вони наблизилися до одної з групков, говорка здалася йому знайомою, говорили на латині. «Рома!» – почулося йому. «Мама Рома!» – нехто зареготав. «Нерідіас Юліус! Рома вере матер туест! Ет кесраутем патер ест!» «Тудіки з кезером хабет ромом квам патрем хабетат ту матрем?» «Путатіс квіей на нітери та...» «Ти маєш на увазі, що кесар має Рим так, як твій батько міг твою маті?» «Так ти думаєш, що відбувається? Ді усі, хто живе тут з часу першого крижового походу? Треба запитати Єша, може він ведає, де тут який європейський квартал, де живуть латиняні. Запитувати місцевих чомусь ці не рішався. Це смугле твари не удушали йому довіру. Усе ж, ми тут лише що окупанти», – подумалося йому. «Місцеві нас, напевно, ненавидять». Хутко вони наблизилися до невеличкого доміку, який низковатий, з малими вакенцями. Ти мені менше пинувся довгим і умішальним. Прогнувши голови, вони пройшли в вузький покой, у яким вже стояв накритий стол. А ми уши руки у великих місах, у яких плавали кроплі пахучого ружового олею. Вони прийнялися за їжу. І раптом Єшу одложив ковалок хлеба в бок. Налив кубок віна, червоного з амфори. Вокол стояла тишиня. Здавалося, кожний його рух має певний високий сенс. Нібито велика книга розгорнулася, і в мовчанні її читали відкрите тут серце. «Сябри моє, сьогодні я повинен буду розвітатися з вами. Не по волі моєї, де по волі пославшого мене Отця Небесного. Належить сину чоловічому бути здраджену, забиту і загинуть, і на третій день воскреснуть, як вона обіцяла. Бо усі ми, живі у Богі живому», – присутнічаючи опустили голови. «Хто здрадить тебе, Господі?» Раптом вимовив високий дуже чоловік з чорної гриви довгих волосів, темним суворим тваром, в очі якого пронізливе горели з-під густих бровів. «Калі так, то лепі йому не жить на світі», – протягнув йон, і рука його стиснула нож, який лежав на столі побач. «Той, кому тоя наканавана, Пьотр, ти не у силах гэта змяніць, як і йон. А лиш йон тут, і йон уже зробив гэта у своїм серці». Високий, стройно молодий чоловік з кучеравими волосами, розчесаними на пробор, умащеними олеєм, які ровно лежали на його плечах, мовчки опустив голову. Його пригожий, нібито анюльський твар потемнів. Осторожно йон убрав руку з миски, у якої вона тільки що сутикнулася з рукою Єша. Єша узяв ляпешку і розламав її на частки, даючи кожному по ковалку. «Все, плоть моя, яка буде ахвярою для вас», – тихо вимовив йон. Присутнічуючи, мовчки клали у рот ковалки хлебу. «Все, кров моя, яка буде пролита для вас мною», протягнув Єшу, опускаючи по кругу повний кубок. Це вже було Алексу знайомим. «Де я?» – раптом стукнуло йому в серце. «Йон Ісус, і гэта його вучні, але ж йон той самий, ці гэта нейка імітація обраду». Його почав турбувати непокой, і він ледь сидів на лаві. Однак притягувати увагу до себе боявся, бо ж сказали, тут за столом здрадник. А калі вирішить, що гэта йон? Тому треба чекати концу вечери, а потім запитати його приватно. Так йон ледь сидів до завершення трапези, у ході якої наогул ніхто особливо не жартував і не розмовляв. Атмосфера була нейкая поховальная, да і саправды. Коли господар дома прилюдно об'являє, що збирається загинуть жахливою пакутницькою смертю, то откуль компанія буде веселою? Нарешті стемніло. Вокола стелявалася глухая паўднёвая ноч. Тільки цвуркуни строкотали, де солодко співали птушки. Яны вийшли на ганок разом.
Єшезні високої жанчини і молодим прогожим хлопцем у чорному довгім одінні релігійного вигляду. Хлопець з повагою глядів на його і об нічим довго запитував на мові, яку Алекс не розумів. Жанчина стояла побач, слухала. Потім хлопець сішов, жанчина з'ївши, а залишилися стоять. Вона не гляділа на його, опустила в очі. Він нещо казав їй, м'яко, кранаючи її плечо. Здається, вона плакала. Нібито небачна стіна була поміж ними, стіна поміром у сусвіт. Потім жанчина зникла, сховалася у домі. Алекс з Єшо залишилися на ганку одні. Алекс притулився до гліняної стіни і глядів у зеленоватое небо. Над небосхилом повставала перша вечірня зорка. У далечині віднілися купа дерева. «Прогуляємося», – вибив Єшо. І вони разом пішли по білій дорожці у сад. «Яна любить тебе», – раптом вимовив Алекс. «Яну всі любить мене», – тихо отказав той. «Тільки яна тебе ще й кохає». Слова Алекса упали вночі, як кроплі розплавленого металу в воду. І одразу чорними камінями пішли на дно. «Яни повинні любити яйця моєго, не мене. Я ж один із їм. І про змяні яни отримовують його милість. Яни гата пакуль не розуміють. Я хутко сиду. І я застануся тут. У їх серцях я застануся любов'ю. Вялікше, чим гэта сусвет. Якую гэта сусвет грешний обмежований я можу вмістить. Тое, що я повинен був дати їм, я дав. Тое, що повинен був сказати, сказав. Я прийшов сюди зіря яйця моєго. І я хутко покину гэты дом скорби». І він зглянув на свої руки, прогожі, тонкі руки письменного чоловіка. «Яна кохає мене, чоловіка», – тихо вимовив він. «Але ж я більше, чим чоловік. Мені шкода її. Шкода усіх вас. Однак нічого нельга змінити. Ви більше не можете жити, як раней, плотським, тілесним. Во мені горить полум'я духу, і я запалю їх душі святим огнем. Яни ж понесуть його далі, покуль самі не згорать у їм. І гэта огонь ёсць любов, імкнення до його. Жар стікає спопеляє, немагчым любіць Бога дуже моцна. Якби ты яго не любіў, гэтага ўсё роўна будзе недастаткова. Але ж ён літасцівы, і нават на такую малую любоў ён адказвае сваёй вялікай. Айцец, гэта таямніца, і ў ёй кожны атрымае нешта сваё. Прымаючы любоў айца, мы пачынаем адлюстроўваць яе ў сусвет, і самі здзяем як зоркі, напоўненая гэтым дзівосным святлом. І гэта найвялікшае шчасце любіць самому, любіць сусвет і людзей ім так, як цябе любіць нябёсны Отец, любоўю невычэрпнай, якую душа атрымоўвае праз яго. Я вучу іх любві, і цябе я вучу любві, Алекс. Любві вялікай, якая не мае межаў. І ў такой любві чалавек забывае самое сябе. Яму важны толькі той, каго ён любіць, каго кахае. Менавіта так, кахае. Бо любоў, якую душа адчувае да Бога, боская любоў гарачая. Яна мацней любой спапяляючай цела жарсці, бо ж яна спапяляе душу. Гэта святое каханне, адвечная прага зліцця, з'єднання, жаданне ўвайсці ва ўлоння, прыняць у сябе плоць, зліцці ў целе і ў крыві і ў духу. Гэта імкненне такое моцнае, што нішто не можа яго задаволіць. Нішто, акрамя Бога. А для Бога няма нічога немагчымага. Чым болей расце душа, тым болей яна можа ўмесціць яго, і тым болей поўна яна можа задаволіць гэтую сваю нябёсную жарсць. І гэтак бясконца. Таму што Бог бясконца. Айцец бясконца ў сваёй літасці, ў сваёй любві, ў сваім каханні. «Ты адчуваеш любоў яго, Алекс?» – ціха запытаў ён. Вакол спявалі салаўі. Раптом з вачэй Алекса хлынулі слёзы. Ён быў тут, з ім, і хутка ён яго страціць. Ён жа мог слухаць яго бясконца, мог бы сядзець ля яго ног і адчуваць гэта яго святло. Ціхае, пранізваючае яго ўсяго. Ён успомніў, як яны сядзелі з літыцаю міхасёвай хаціне. На столе стояла дымячаяся бульба, а Міхась травіў свае дзівосныя байкі. І як яна глядзела на Міхася, а той глядзеў на яе. Як у той хаці не было і цяпло, і святло, і утульна. І сапраўды, тады яны завіталі на госці да Пана Бога. І он жа гэтага не разумеў. Стоіла ўсяго толькі схадзіць у крыжовы паход, каб пачаць разумець нешта ў гэтым жыцці. Што такое годнасць, вера, каханне, адданасць. А раптам побач пачуліся нечыя цяжкія крокі. Мноства ног набліжалася. Єшо узняв руку. «Мой час надышоў», – ціха вымовіў ён. І пасунув Алекса рукою у тінь, робячы крок на святло. Ён нёс яго, спотыкаючыся, падаючы на камяні, якімі была вымушчана вуліца. Яго твар быў разбіты, нос паламаны. Вочы абаль не бачылі з-за крыві, якую яны заплылі.
Крыж був вялікі, цяжкі, не перакладзены, як звычайна, а цэлы скалочаны з двух вялікіх бярвенняў, на топ худзеў. Нехта адабральна, нехта гнеўна. Хтосьці маўчаў, да гэтае маўчанне было большым, чым самы громкі крык, які мог бы вырвацца з вырываемага з грудзей сэрца. За што? Ніхто не запытваў. Усе добра ведалі, за што сціпла бы сыну плотніка такая ўзнагарода. Божа смеліўся гаварыць, не маўчаць. Гаварыць пра любое каханне. І да каго? Да Бога, ганьба, млюзнер, распуснік, вар'ят. Бога не трэба баяцца, яго трэба любіць, любіць горача. Усім сэрцам, душою, целам і ўсёй сваёй істасцю. Богу не трэба ахвяры, бараны, валы, голубы, дымячыяся вантробы. Богу трэба любоў. Зліццё душу і цела, імкненне і прага да яго. І праз яго любоў да свайго блізкага, экстатычная, самаадданая да поўнага забыцця. Бога воінству, ахвярнікаў залатога каўчэгу ён абвесціў богам вар'ятаў, юродзівых, патаскух і мытараў, грэшнікаў, якія прасмыкаюцца, як чэрві. Богам пракажоных і знявечаных, убогіх, гразных, сціплых і нізкіх нячыстых. Тых, хто асмельваюцца заяўляць, што яны ядуць яго плоць і кроў. Да якой меры дна можа апусціцца гэтае блюзнерства? Яму сапраўды няма дна. Абвесціць сябе царом і богам. Дазваляць вулічнай шлёндры амываць сабе ногі, гуляць у абдымку з прыгожымі юнакамі і называць іх сваімі любымі вучнямі, зрабіць вархлу храме, раскідаць сталы амаль што ў святая святых, зняважыць адкрыта паважаных прыстойных людзей, парушаць усе законы, устройваць оргіі пачыну рыбскіх з возляжаннем за сталамі ў кампаніі мужчын і жанчын, піць віно, а калі мала, дык і пірот выраць у яго ваду. Вар'ят, уявіўшы сябе самім богам, мешахам. Няма такой ганебнай кары, якая магла б дастойна ўшанаваць яго блюзнерству. І таму цяпер ён нёс гэты крыж. Крыж, які павінен быў стаць для яго ганебным. На якім яго распнуць, як сабаку, і скінуць адтуль гіену ў грабную яму, палаючы за горадам. Вакол раздаваліся крыкі, з якіх большасць была праклёнаная. Нехта падштурхоўваў натоўп, заводзіў яго, а натоўп прах крыві. Калі б не жаўнеры, яны б самі накінуліся на яго. Разарвалі б яго прама тут, на кавалкі. Нейкая невялікая жанчына ў чорным убранні прабілася праз людзей і ўпала ешая ледзь не пад ногі. Ён спатыкнуўся і апусціўся побач. Яна з плачам пачала абціраць яму твар красом свайго адзення і проста рукамі. Яе покрыў збіўся назад, адкрыўшы карычневыя валасы і прыгожы бледны твар, дзіўна падобны да яго. Рана пастарэла ад слёзу. Жанчыну цягнулі ў бок. Ранейшы юнак у чорным, прыгожы як анёл, падхапіў яе. Алекс ішоў з імі побач, прадзіраўся праз натоўп. Адзенне на ім было разарванае, нейкая хламіда, накінутая на яго амаль сатлелую кашулю і штаны. Панцыра кальчугу ён кінуў там у доме, потым вырашыў забраць. Больш гарачыня, спякота. Сказаць, каб яго ўразіла пакаранне, было нельга. За сваё жыццё ён не такое бачыў. Яго ўразілі людзі. Як яны праглі яго смерці, як радаваліся смерці таго, хто прапаведваў ім любоў, хто вылечваў і загойваў ім раны, хто рабіў перад іх вачыма ўсе магчымыя і немагчымыя цуды, што ён быў Бог, і Алекс гэта ведаў, як гэтага не ведалі яны. Бо ж яны сустрэлі самаго Бога, як можна яго не спазнаць. Яго бачылі нават сляпыя, нават глухія чулі. Аднак апынулася, што ў некаторае сэрца не можа дастучацца нават Бог. І такіх, на жаль, апынулася немала. Чалавек на дарозе проста ляжаў ля свайго крыжу. Было відавочна, што ён ужо не ў стане, і зараз адбудзецца не ўкрыжаванне, а лінчаванне. Жаўнеры ледзь стрымлівалі націск натоўпу, з якога да асуджанага цягнуліся рукі. І тады Алекс рашуча шагнуў на адкрыўшыся перад ім месца, прабіўшыся праз натоўп, і апынуўся побач з ім. «Я панясу», – коротка вымовіў ён жаўнеру, які глядзеў на яго, як на вар'ята. «Я дапамагу яму несці крыж», – той усміхнуўся, кіўнуў. Натоўп уже набіраў моцы. Сітуацыя становілася зусім небяспечнай. Алекс нахінуўся і дапамог асуджанаму зняцца. Той, здаецца, не разумеў ні дзе ён, ні хто з ім. «Ешуа!» – ціха вымавіў ён. «Гэта я, той, каго ты сустрэў у пустыні. Ты гаварыў са мной, памятаеш, я дапамагу цябе». З гэтымі словамі ён палажыў руку Ешуа сабе на плячо, але што ледзь мог стаяць. Жаўнеру знялі і моўчкі палажылі яму на спіну дрэва, цяжкое. Але ж не так, каб зусім не знесці. Нарэшце Ешуа прытомніў і таксама падставіў пад яго плячо. Разам яны паціху пайшлі па вуліцы праз натоўп за горад. «Айцец!» Пачуў ля свайго твару Алекс ціхія словы. «Айцец, ты прыйшоў мне дапамагчы? Гэта ты? Ты нясеш мой крыж побач са мною?» У Алекса адняла мову.
Він хотів було нешто сказати, що так много взяти на себе він не може, тільки може криш, да й то часово, пожартувати, а лишнє здолю. Нешто було у гэтым спакутваным, скрываўленым чалавечым твары побач. Нешта, што палік сэнсаў святым, светлым. Чалавек, здаецца, суцэльна звараціў ад пытак. І цяпер загаворваўся і пачуў нешта, вядомае толькі яму. Нешта сваё. Айцец, ну і хай ён будзе айцец, каб хоць палегчыць пакутніку апошнія часы. Я, сын мой, ціха вымовіў Алекс, гэта я, твой айцец, і я прыйшоў да цябе, каб дапамагчы табе несці крыж. Ты ж узняў яго дзеля мяне, так, як я мог не прыйсці. Недзе далёка грукатнуў гром, набліжалася навальніца. Яны спрытна пракалацілі рукі і ногі яшчэ да дрэва. Той не супраціўляўся, то губляў прытомнасць, той зноў прыходзіў сябе і стагнаў. Кроўю было заліта ўсё вакол. Хутка дрэва ўзнялі, уваткнулі глыбокую вузкую яміну, умацавалі і сталі чакаць. Асуджаныя на крыжах стагналі і хрыпелі, сыпалі праклёнамі, лямантавалі. Ешуа ж маўчала. Жанчына падышла да дрэву, ахапіла яго ніз, прыціснулася тварам да яго ног. На яе твар было страшна глядзець. Яшчэ адна маладая, тая, якая размаўляла з ім на ганку, раскачвалася на зямлі паводдаль і рвала на сябе адзенне. Раптам яна папоўзла па зямлі да крыжу, наблізілася і прыціснулася тварам да ізножжа, вуснамі ўбіраючы з яго цякучыя вязкія кроплі. Жаўнеры стаялі раўнадушна, яны не такое бачылі. Раптам нехта, запыхаўшыся, падбег з паперамі. Старшы караволу кіўнуў, падышоў, усадзіў крыжаванаму бок тоўгую дзіду. Чалавек узняў галаву і гучна вымавіў, гледзячы, здавалася прама Алексу ў вочы. Здзейснілася, выдыхнуў, і тут жа яго галава ўпала на плечы. І тут грымнуў гром, страшны, такі, што ледзь не раскалолася зямля. У светле маланак Алекс убачыў, як крыж пачынае зяць. Нейкія крылатыя фігуры апусціліся і падхапілі крыж, узнімаючы яго ўгару. Вакол гучэла глорыя, і гэты гук нібыта расколваў прастору, як набат. Алекс упаў на калені і бязгучна маліўся. Дождж цек па яго валасах, па твары, па плячах, чорны дождж, змешаны з крывёю. Раптам нечыя рукі ўзнялі яго, крэпкія, знаёмыя, устрахнулі. «Гэй, ты чаго тут ляжыш?» – вымавіў нехта заклапочана. У рот яму ізноў улівалі ваду, ён расплюшчыў вочы. Алекс ляжаў на спіне, над ім нахінуўся знаёмы твар. Чорныя доўгія валасы звесіліся на яго, чалавек слухаў, як ён дыхае. «Жывы!» – нарэшце вымавіў ён, «жыць будзе. Палажыце яго на насілкі і нясіце ў кляштар. Марк, прасачы там, я хутка прыйду. У мяне яшчэ справы. Хачу да Балдуіна завітаць, што ён там сабе думае. Такая ганьба. Германцы, франкі, усіх разбілі ўшчэнт». Чалавек пакачаў галавой. «Вставай, хлопец, можаш ісці». Хрыплы знаёмы голас. Тэўтон нахіліўся да яго, узняў, падлажыў пад галаву руку. «Магу», коротка вымыў Алекс і прыўстаў. Коротка стрыжаны чалавек са шнарамі глядзеў на яго, усміхаючыся. «Марк», вымыў Алекс пасохлымі ад смагі і спякоты губамі. Хапіў Тэўтона за шыю і заплакаў, той хлопнуў яго па спіне. «Нічога, малы, нічога, да ты ўжо і не такі малы». Ён агледзеў яго, зверху да нізу. І сапраўды, Алекс сябе былога амаль не нагадваў. Плечы яго раздаліся, мышцы выступалі вузламі. Чорныя валасы, пакрытыя пылам, дасягалі ніжэй плечаў. І барада як венік, усё ў крыві, Ешуа, разумеў ён. Адзенне так прыкрывала цела. І нават не цела, срам, а можа і не прыкрывала. Марк рассмяяўся, да больш ад радасці, як пліва. «Сам пойдзеш», – запытаў ён. «Сам пайду». Алекс кіўнуў галавой, яны разам спусціліся з галгофа.